Цудоўна. Ну вось. Это была такая интермедия, сапраўдны пачатак нашай сустрэчы. Калі ласка, берыце. Валентин, куди ти чергова Сябры, то ты поспробуем ближей подсунуться, звичайно. Я страшно радий розпочинати нашу чергову зустрічу дешифровці загадкових літературних текстів. Гэтым разом до нас пришла Галина Сивченко, поэтка, авторка книги «Зов звичаю». Не ведаю, может быть, не все ее бачили. Вот. Приймаючи під увагу один екземпляр, який потрапив у книгарню Лофінов. Ну так атрымалася, що ми знайомі з Галиною вельми давно і не зусім в таких якби літературних контекстах. Яна школьно-ліцейская і університетська сяброўка моєї жонки Натальки. Так що вот для мене самого було абсолютно дивно и незразумело 2017 год. Ровное место, ничего не предвещало перед гэтым, якби того, что вот щось здариться. И тут раптом починают писаться верши, ну и не просто верши, а вот якби вельми складанные тексты и абсолютно нечаканные белорусской традиции. Ну, про это мы еще будем говорить. И, ну и вот перед нами книга, один з відавочных претендентов на дебют, якби, и такое годное завершение, закольцование, может быть, не завершение, закольцование белорусской метафизичной, якби, поэтичной, як теперь выглядают четверки. Потому что была тройка, Михаил Боярин, Игорь Куликов, Катерина Массе, и вот теперь якби четверка. Галина Перш, ну вот чем вы начнете читать и рассказывать, вот откажите мне на вот это питание, вот як это здарилося, то есть что отбылось в 2017 году, да, вот что все так повернулось. Ну, классно, я тільки про це і можу розказати, і про эту книгу, і про те, як вона возникла, і чому мені раптом захотілося казати віршами, так, і менавіта у тим звичаї, які внимаються этой назвою. Мені більше не про що я розказувати, особливо з этой поезії не допомагає. Так, я почну з презентації, з представлення этой книги ще раз. У кого нема, можете там поглядеть, погортать її. Яна вийшла сёлета у чэрвені ў Менску, называецца «Зов звичаю», вмесціць больш за 80 вершаў, якія сапраўды напісаліся, запісаліся за год. Насамрэч іх запісалася больш чым за 200, і гэта непрыстойна вялікі памер для кнігі вершаў, але улічваючы вось гэты адсеў, я думаю, як вось у кандыдацкіх дысертацыях кажуць, такая выбарка атрымалася аптымальная і прадстаўнічая, рэпрэзентатыўная. Да, и я могу сказать, что это, напэўна, больш книга чытачкі, чым паэткі, потому что пэўны час я брыняла чужой паэзіі, мне настолькі падабалася чужая паэзія, настолькі моцна трапила под уплыў чужой паэзіі, што мне ў пэўны час захацелася казаць і пісаць пра чужую паэзію, пра ўражанні, якія
я атрымала пра эмоцыі, пра гэты самы моцны ўплыў. Але слоў пра чужую паэзію не знайшлося, знайшлося там словы вось на нейкае такое каравае эсэ, больш такі допіс уражання ад кнігі Ігора Кулікова, Сіверхара, і трошачкі Сламова. А пасля, калі я пазнаёмілася праз Ігара з паэзіяй Міхала Баярына, калі мне захацелася адгукнуцца неяк на кнігу «Заваёўнік», вось пачало адгукацца вось такімі тэкстамі. То бок гэта сапраўды за гэтым звычаем стаяць вось мае падзяка, традыцыя, якое перш за ўсё як чытачка насалоджвалася. І плюс Бродскі, таму што тут я раскажу у раздзелах гэта бачна, што адзін раздзелаў прысвечаны яму і напісаны па матывах ягонай паэзіі, як перастворы ягоных вершаў, размова з ім праз мярэжу беларускай мовы. І, напэўна, таксама яшчэ хацела сказаць пра некалькі такіх яркіх момантаў гэтай традыцыі, таму што, зразумела, не толькі гэта мяне, так сказаць, гэтай традыцыі завяршыўся пэўны пошук у паэзіі, а як ён пачаўся, таксама я б хацела сказаць, гадоў 15-16, напэўна, я так ганчынкова паверыла ў Бога, напэўна, не паверыла, больш мне падабаецца, адчула, што ён ёсць, што ён прысутны. А пасля, і з гэтым, канешне, атрымала нейкі такі спакой, арыенцір, вось як у чалавека, які там бачыць святло ў канцы тунэля, ўсё асвятляецца, раптам бачна, што да канца вось ты ідзеш на гэты арыенцір, усё добра. А пасля я чытаю верш Тютчева, і у мяне гэтыя арыенціры злятаюць, адбываецца такі збой у рэлігійнасці, і гэта такая першая найяркая эмоцыя страху, які адчула менавіта праз верш, не праз уласны досвед, а праз паэзію. І, напэўна, вось гэта эмоцыя дагэтуль так нічым і не перабілася. Гэта самая яркая эмоцыя ад вершу, які атрымала. Гэта страх перад незразумелым, перад бясконцасцю, перад нечым невытлумачальным. Гэта праграмны верш, але я яго, напэўна, зачытаю, каб вы разумелі, пра што я кажу. От жизни той, что бушевала здесь, от крови той, что здесь рекой лилась, что уцелело, что дошло до нас. 2-3 кургана, видим их поднесь, да 2-3 дуба выросли на них, раскинувшись и широко и смело, красуются, шумят, и нет им дела, чей прах, чью память роют корни их. Природа знать не знает о былом, ей чужды наши призрачные годы, и перед ней мы смутно сознаем себя самих лишь грезы природы. Поочередно всех своих детей, совершающих свой подвиг бесполезный, она равно приветствует своей всепоглощающей и миротворной бездной. И вот этот верш узнімае такі страх, узнікае пытанне, чаму пытанне нават такая супярэчлівасць, няўзгодненасць, чаму гэты страх перад бясконцасцю не праходзіць, калі назіраеш бясконцасць, нейкую невытлумачальнасць у фізіцы, якая цябе атачае, калі ўглядаешся ў зорнае неба, гэта ўсе робяць, гэта ўсе спрабуюць уявіць космас, гэтую бясконцасць. Чаму ён не ўзнік, калі ты глядзеш на ваду, на гэтую таксама бясконцую стыхію, якая патыхае смерцю для чалавека, яна незразумелая. Чаму, калі мысль не можа зайсці за пазем, гэта ўсе з гэтым стыкаюцца, з бясконцасцю у фізіцы. Але чамусьці гэта не выклікала ніякага страху, а вось паэзія прынесла гэты страх. І тады захацелася, каб паэзія яшчэ прынесла нейкія адказы на пытанне, гэты страх пераадолець. І вось, напэўна, адначасова з паступленнем на філалагічную спецыяльнасць, таксама лінгвістычна-філалагічную, я пачала пошук адказу на пытанне, як жа пераадолець гэты страх. Я пачала шукаць у паэзіі гэтыя адказы. Не вельмі паспяхова знаходзіла. Напэўна, першым паэтам, дзе адчула, што тут справа мусіць быць у мове, і быў Бродскі. Так добра паглыбілася ў яго, у паэзію, у біяграфію, у студэнцкія гады. І вось мне падалося, што гэта такі вось паэт-вождь, паэт-навігатар, якога мне не ставала, таму што ён пашырыў пэўныя межы бясконцасці і вады, і пазему, менавіта мовы. Любыя такі бар'еры ён руйнуе, заходзіць за усе магчымыя яўныя межы сінтаксу, межы магчымасцяў часцінаў мовы. І там мне падавалася, што яшчэ трошачкі я не ўсё разумела, але мне было зразумела, што я знайду гэты адказ на пытанне, і страх гэта пераадолецца. І адначасова з гэтым паглыбленнем, напэўна, пазней, не помню дакладна, 7-8 год,
Калі мне захацелася раптам знайсці і адчуць гэта ў паэзіі беларускай, пераключэнне такое на знаёмую мне рускую і ангельскую паэзію, таму што ўжо тады добра валодала ангельскай мовай, каб пачытаць па-ангельску, пачаліся пошукі ў беларускай паэзіі, але спачатку я прачытала артыкул рускага мысляра Григорія Памеранца «Сквозь зорны жах», «Сквозь звёздны ужас». Ён быў прысвечаны вершу Гумілёва, Мікалая Гумілёва «Зорны жах». Гэта адносна такі доўгі верш, нават паэма, я б сказала, ўжо бліжэй да паэмы, пра першых людзей, якія, пра племя, якое не наважвалася яшчэ глядзець, як жывёлы. Яны не бачылі яшчэ зорнага неба, не наважваліся туды паглядзець, а хто наважыўся, той паміраў адразу ад жаха, які невытлумачальная бездань, чарната, якая адкрывалася, чалавек гэта не разумеў, і яго такі жах ахопліваў, вось як мяне прыблізна перад гэтым страхам прыроды і нашего бесполезного подвига, и ўсё тлен, и ўсё. І адна дзяўчына маладая раптам углядаецца ў зорнае неба, усе там чакаюць, калі яна таксама памрэ ад гэтага жаху, і яна раптам, яе пытаюць, што ты там бачыш, што ты там бачыш, яна кажа, яна не можа зразумець, што яна бачыць, яна гэта называе, там, здаецца, светлякі. І вось нешта незразумелае яна называе па-іншаму нечым ёй зразумелым, і раптам пачынае спяваць. Гэта, Гумілёў піша, гэта быў і першы спеў, гэта былі першыя паэты, якія назвалі нешта незразумелае зразумелым, пераадолелі гэты жах перад бясконцасцю, адначасова нарадзілася паэзія, нарадзілася спеў. Там усе ў канцы па чарзе пачынаюць глядзець, углядацца ў гэтую бясконцасць і спяваць. Так нараджаецца першы спеў, першыя паэты, і чалавек разумее, што ён гэтую бездань невытлумачальную скарыў, новай формай адказу на гэтую бездну. І вось мне захацелася ў беларускай паэзіі, ў беларускім слове пабачыць вось гэты зварот да гэтых першых паэтаў, каб наблізіцца, напэўна, да вось гэтай вышэй формы мовы, спеву такога ў адказ на гэтую бясконцасць. І калі я, на той момант я ўжо вельмі любіла Наталю Арсеньеву, мне падаецца, што гэта вельмі, так яшчэ трошечкі вярнуся, напэўна, да матрыцы Бродскага, калі аказалася, што няма словаў у мяне размаўляць пра паэзію, і калі захацелася сказаць пра кнігу «Заваёўнік», я пачала выспа вершамі казаць. Мне вельмі падабаецца матрыца Бродскага, хаця тут прафан, мабыць, я паўтарае чыюсьці іншую матрыцу, такую тэорыю тэмпераментаў у літаратуры, у паэзіі, што звычайна там пакаленне выбірае некага аднаго генія, называе геніем аднаго, і ўсе кажуць, вучыце ў школе Пушкіна, мы ўсе Пушкіны, таму што вось гэта эталон. А ён кажа, насамрэч, мова, час, культура дае розных геніяў, і яны адпавядаюць больш-менш чатыром тэмпераментам. І кожны чалавек адпаведна можа знайсці таго паэта, я не Пушкін, я Баратынскі, і адчуць гэта. Вось мне падалося, што я не магу знайсці, напэўна, свой тэмперамент, як чытачка, пакуль што мне пра вершаванне я нават не думала. І калі я спачатку пра Ігора я перш даведалася, што ён пераклаў Рыгведу, і пасля, калі захацелася набыць гэтую кнігу, адначасова пабачыла гэтага ж аўтара Свамову і Сівергару, набыла, прачытала, і вось мяне склаўся пазл. Мне падалося, што гэта адказ на гэтае пытанне, гэта зварот да, калі так казаць, да вось гэтага досведу першых паэтаў, гэта называнне, гэта стварэнне новай мовы, новай паэзіі, і калі яшчэ прачытала «Заваёўнік», вось тады захацелася расказаць пра гэтую эмоцыю, пра тое, наколькі гэта яркая паэзія, а словаў не знайшлося, знайшліся вось вершы. Таму так і нарадзілася гэтая кніга. То бок, калі разглядаць вось гэты 4 раздзелы, першыя 2 «Выспа» і «Пярэспа» гэта адказ на звычай метафізічны, з якім я пазнаёмілася. Раздзел Бродскі гэта таксама нейкая, тое ж самае тут адбылося, калі знаходзіш свой тэмперамент у паэзіі, хочацца неяк там аддзячыць, адгукнуцца. І калі, напрыклад, мне вельмі спадабалася паэзія Ольгі Гронскай, хаця, напэўна, гэта абсалютна не мой тэмперамент, але мне таксама захацелася нешта прыгожае адказ гэтай паэце даць, я яе паклала на музыку, напрыклад. А тут мне хацелася напісаць пра гэтую паэзію, а не атрымалася, я напісала сваю паэзію адказ.
Вось. Ну і напэўна я прачытаю некалькі вершаў, і там ужо напэўна будуць зразумелыя вельмі шмат якія моманты з таго, што я сказала вось па прыступачках гэтых пошукаў. Бесповерх. Подстил лясны узора... Тут у меня дужечки узорваны, и завжди тут такая сека читать. Подстил лясны узорваны кротовиной, разгладженная берегу кайма, няма, недаравальная правины, и раны, незагойная няма, ни богом не огледженная глеба, ни дьяблом разомкнутая души. Мне тут не жить, бязвечнай выспатрэба, мне гостей быть у гучнай плынь глуши. Маўленне і дыханне ў час зломе, ахвяраваць таму, хто смерць адверг, і знаць, што колісь у захмарным доме ключар мяне ўзвядзе на высповерх. Гэты верш і некалькі яшчэ яны так адначасова з'яўляліся, гэты раздзел выспа. Вось я ўжо казала, гэта быў такі адказ думкі, спроба зразумець увогуле паэзію Міхала Баярына, таму што лекцыі, на жаль, ягонай я не наведвала, самому свадзею так толькі урыўкамі глядзела. Але верш «Захмарны горад», які мяне вельмі ўразіў у зборніку «Заваёўнік», гэта такая, не пераклічка, гэта адказ, падзякаваць за гэта. Там такі верш, калі я згадаю, удыхнуў увесь свет, абдыму прастору, расчыню сябе ў неба вострай брамай, пракладу сябе стаўпавой дарогай. Дзякуй. У захмарны горад узыйду сонцам, закляну ўваход, ні паэт не ўвойдзе. Гэта вось была такая кульмінацыя, калі настолькі захацелася ў гэты захмарны горад, настолькі прабіцца ў гэта месца паэзіі. Дарэчы, пасля знаёмства з гэтай традыцыяй я перачытала, правильно ты сказал, да, познаёмся мы раней, напэўна, вось знаёмства тады ў 8-м годзе пачалося, у мяне пасля адразу набыла кнігу, паглядзець, вось, за каго ж выйшла замуж моя сяброўка, і таму што, да, вучылася ў Берасці, я чаму раней не бачыла, трошачкі так на прыкраі гэтай традыцыі ўвогуле, проста была сканцэнтравана на вывучэнні моваў і не вельмі шмат цікавілася, што адбываецца ў сталіцы. Вось, і у мяне пачалося знаёмства з паэзіяй Ігора Бабкова, з кнігі «Засынаць, прачынацца, слухаць галасы рыб». І вось калі да знаёмства з гэтай традыцыяй для мяне мой любімы раздзел «Месцы паэзіі» была такая загадка, як для чытачкі. Вось, да, гэта усеабдымная мова, якая праз цябе праходзіць праз аблокі. Я проста чытала як мантру. І калі чытаеш, з руды слова атрымліваецца золата верша, проста нейкія незразумелыя для мяне формулы, а пасля вось так захацелася яшчэ раз пасля зборніка ўжо Міхала Баярына гэта, паспрабаваць гэта зрабіць, таму, я не ведаю, як яно ўключылася. Таксама добра цяпер пачуваюся. Перастворы Бродскага, вось адзін з такіх таксама выспа верша прачытаем. Пераствор верша — это было плаванне сквозь туман. Выспальванне. Гэта было выспальванне ўсіх мастоў. Я стаяла на выспе, глядела долу, помножала тебе на 0, а затым на 100. У выніку той же разрыў суполу назаўжды. Беспамежжа пасля і да. Мерзла, цякла вада. Выспа маўчала, моўчай брыняў мой час. Віляёмішча рэха ўсяго адразу і нічога. Нібыта белая, без украс. Адзіным пытаннем на ўсе адказы у сутонні, што сцішыла мой мяцеж, спела: «Куды ідзеш?» Толькі прысутны Бог знаў, куды іду. На шляхах малатраўя і рэдкіх пустак я пачула яго настойлівую хаду. Згарнулася цемра ў любові згустак і паклікаў мяне незгарэлы мост з вечнасці ў новы ўзрост. З пераклічкі з Пеша паэтамі верш першаму паэту. Басанож па колкіх імхах, галаруч за імклівым зверам. Ты адольваеш час, што шлях. Я агульваю стан даверу, каб мой зрок не меў перашкод, каб ступіла за тую грань я, на якой ты намеціў абвод цудам першага параўнання. Некалькі вершаў пра мову з апошніх, не з кнігі, таму што
Дарэчы, да, чаму я яе такой вялікай зрабіла па аб'ёме для кнігі паэзіі, непрыстойна вялікай. Мне падавалася, што гэтая першая кніга наша стане апошняй, бо калі яна выходзіла, калі была падрыхтаваная, у меня было абсолютно яснае адчуванне, што яна будзе апошняй, што, ў прынцыпе, я ўсё сказала, што хацела, мэта дасягнутая, падзяка вось выясненая, але цяпер чамусьці мне так не падаецца, ну вось у дальняй такой трошкі аддаленай перспектыве думаецца пра другую кнігу. І вось, напэўна, тут некалькі вершаў, якія пасля будуць там змешчаныя. Абвадненне, пераствор Йосіфа Бродскага таксама. Спакваля рэчаяснасцю абарочваецца рэчаіснасць. Ты пачуеш, як літары, зродненыя з пяром, дакараюць творцу за ўсё, акром падабенства з коласам, удзячным жыццю за асцістасць. Помні, людзі тады пакідаюць пакой, калі ўзнікае нагода. Памерла маці, развод ці размен, хвароба, турма ці проста будучыні закарцела пабыць адной. З іншага боку вазьмі сузор'е. Як сказаў бы суддзя, яны на яскравы прыклад адлегласці, на якой абмярцвеласць быцця неадрозная ад адмярцвеласці не быцця. З часам яснее існасць, цьмянее смерць, як падзея. Мова не столькі мкнецца носьбіта абвадніць, колькі ім абваднець, аднаўляючы ў кожным віры рух вераценца. І верш «Тая мова». Вада прымушае да мыслі аб водападобным, плыўкім, згубленым першарэчыве, зломанай першаасадзе, аб чоўне пад першапроліўнем, нястомнасці першавуліўкі, аб першасвабодзе ў сціску сонца і поўня ўладдзя. Як круг па вадзе шырэе, плыве мая мысль да роду, і дух, аблытаны целам, за ёю туды прастуе, дзе водаў няма, адно ёсць перша прысутнасць водаў, дзе славяць яе чаўнапраўцы, знаходзячы мову тую. Зробім перапынак з вершамі. Ну, акрамя першага пытання ты адразу адказала на другое, трэцяе, чацвёртае і пятае, якое я хацеў задаць. Гэта так нечакана, што я нават зараз, ну не тое, што сумеўся, а вот думаю, можа адразу перайсці да каментароў і вот гэтай расшыфроўкі сумеснай. Ці ёсць яшчэ якія-небудзь пытанні да аўтара? Пакуль вы думаеце, такая ремарка невялічкая заўвага. Для мяне заўсёды было дзіўна вот гэты выбар пакалення ў пэўных паэтаў. То есть для майго пакалення такім паэтам быў адназначна Мандельштам. То есть вот як вы Бродскага, мы чыталі, цытавалі, як бы завучвалі на памяць Мандельштама, і, ну, напрыклад, шмат якія першыя мае вершы, яны, ну, я проста не наважыўся назваць гэта перастварэннямі, але не капіравалі, но паспрабавалі патрапіць у рытм мандельштамаўскі. І вот я не магу зразумець, з чым гэта звязана, гэты выбар. Таму што ці гэта так як бы шэнціць паэтам, што яны патрапляюць ва ўяўленне в нейкую матрыцу пакалення цэлага паэтычнага, ці гэта выпадковасць, ці за гэтым стаіць все ж такі нейкі дух часу, там як бы сутнасць. Таму што у маім выпадку з Бродскім выпадковасць, тому што ён проста першым трапіўся перш за ўсё, і настолькі шмат было што перасэнсоўваць, што пасля іншых паэтаў у мяне больш быў выбар, ну там проста сястра старэйшая падсунула раней Ахматова Цветаева, вось гэтая дыяду, да, там куды сябе да якога тэмпераменту больш там аднесці, да, калі пра рускую мову казаць. Пасля быў Бродскі, пасля ўжо Мандельштам, і проста нішто не перабіла Бродскага ўплыву так. То есть ён застаўся, пры тым, што вот
я заўсёды так скептычна і крытычна стаўлюся да Бродскага, ну, можа быць, з іншай перспектывы, не з самой паэзіі, а менавіта з ягонай паэтычнай эмоцыі. Мне здаецца, што ён, канешне, знайшоў залатую жылу вот у гэтым рытме, як бы такім, в нейкай такой фантастычна прыгожай серійнасці, якая всмоктвае ў сябе весь свет, эмоцыі, то есть вот гэтая магчымасць сінтэзу у яго практычна, ну, бясконцая, то есть это радыкальнае размыканне паэтычнага герметызму, то есть Бродскі гатовы взять і увесці ў верш, ну, што завгодна, па сутнасці, зрабіць як бы часткай як бы гэтага верша. Но пры гэтым асноўная эмоцыя, можа быць, я памыляюся, для мяне у Бродскага застаецца, ну, такая дзіцячая крыўда на свет. Вот я не ведаю, ці гэта мне здаецца, да. Вот нейкая такая, скажем, то есть не гімн, не прыняцце, скажем, не там заглыбленне, не рылькаўская вот як бы гэты хваласпеў, да, як бы, і суцішэнне перад тайнамі. А вот ён все всмоктвае і всім расчараваны. Ну вот яшчэ адзін дзень, ну вот не выходзь там, скажем, на вуліцу, там, ну, вот сядзі, ну і гэтак далей, гэтак далей. Сорі, я крышку зніжаю, конечно, но просто как... Я просто думаю, что не адчувала ніколі гэтай так, ну, крыўды на свет. Ну, я был так, да. Ну, напэўна, ёсць, але мацнейшае было нешта іншае. Вось гэта рассоўванне межаў, вада і такі зварот да мовы менавіта, ну, таму што мне больш блізкія вершы пра мову і пра каханне далёкія, да, пра гэту крыўду да свету яшчэ далей, а больш блізкія нават ужо пасля эсэ. Вось яго спроба крытыкі, да, і там проста, калі чытаць яго пасля эсэ, і там шмат такія таксама пазлы складваюцца, і ну, пра мову менавіта вось для гэтага хваласпеву і прыходзіш, да рылькаўскага таксама, таму што хотя, может быть, я закрыўджаны. Я пакуль яшчэ не ведаю. Я мушу сыходзіць. Василь, скажите ваше. Мне было вельмі цікава, але правда, ніколі не хлушу. В этой сенсе рэч у тым, што я першую чую, это сапраўды выглядае вельмі сімпатычна для мяне, і недзеля камплімент. Я зараз буду ведаць, што калі на вочы мне трапіць верш автора, да, то я ему не буду проминать ни верш, ни книжку. Да? Так что плёну, дзякую, еще раз пробачьте, чекайте вас. Все наилучшее. Покусили Акудовича. Это не просто было, да, вот, человека, який щиро признається, що не любить і не розуміє поезію, хоча сам написав фантастично пригожі вірші всім своїм сябрам. А коли протягнуть вот эту линию там поэтов, поколений и эмоций, может быть, я покрыўдзіўся на Бродского за ягоны визит Сьюзан Сонтаг да былой сяброўкі Паунда, які ён опісывае вот, у сваім узбярэжжы. Вот, потому что вот якраз калі казаць про 80-е, вот про наше поколение, пошуки нейкіх паэтычных галасоў тады, то есть ясно, что все было забито вот этой советской поэзией железобетонной, страшной, ну и праз гэта прорываліся такие, ну вот поп, как это сказать, поэты, вот Вознесенский, там вот як бы Евтушенко, то есть мы вельмі скептычна ставіліся і да аднаго, і да другога, і вот ну, Мандельштам-то ясно, да, вот это тая традыцыя, может быть, вот яшчэ як бы старая. Але як апозіцыю мы открыли для себя европейский модернизм. Вот як бы Паунда, Рильке, вот як бы, ну, ту традыцыю такую, скажем, якая ідзе там ад Хёлдерліна в немецкой як бы поэзии, там ад Блейка і вот як бы туды кудысьці. Ну, а тут на Паунда так, як бы можно сказать, причем бесподставно абсолютно, вот я, ну, это іншее. Вот.
Но цікава, што вот для вашага пакалення спрацаваў Ігор Кулікоў і Баярін. То есть вы поверылі вот як бы гэтай свамоле, калі яны сфармулявалі вот гэта все, тут таксама такі эфект як бы вучня чараўніка, які давяряе, скажем, рэцэпту чараўніка больш, чым сам чараўнік. Я не ўпэўнены, бо я ўсё гэта бачыў на свае вочы, што яны самі ў гэта да канца верылі, вот калі все гэта рабілі. Прынамсі, вот мне, скажем, не, Ігор можа запярэчыць, можа ты верыў, но мне здаецца, што ў гэтым было больш вот гульні, да, гульні і канструявання такой дарогі. Вот. Но одна рэч, калі ты спрабуеш канструяваць і абазначыць гэты шлях, а іншая рэч, калі у тебя няма задачи канструяваць, а просто задача прабегчы і як бы нырнуць з галавой як бы у саму практыку. Да? І вот я думаю, што гэта праблема трэцяго пакалення вот, беларускіх метафізікаў, то есть калі Разанаў як бы деміург і вот постразанаўская, да, то есть он там стварае космос, да, вот, потым другое пакаленне пракладае сцежкі в розныя бакі, а трэцяе пакаленне ўжо існуе внутры і просто, ну вот як у Мандельштама дельфінам маладым вот, сярод гэтых мировых там, сусветных безданняў вот, як бы войсы. То есть вот это вот, до рэчы, у меня самое дзіўнае адчуванне ад твоих вершаў, гэта абсалютная натуральнасць вот гэтай хады, гэтага голаса, войсання і абсалютная натуральнасць знаходжання ў гэтай прасторе. То есть як быццам бы яна не штучна сканструяваная кімсьці, да, як бы ціса, а вот это і ёсць вот гэтая метафізіка мовы. Вот. Ну, адзінае, я не ведаю, як все гэта аналізаваць. Ну, і што пра гэта пісаць. То есть я так з садысцкім пачуццём нейкім назіраю тэксты беларускіх крытыкаў, якія пішуць вот часам вот, пра Кацярыну, пра Ігора, пра цябе, там, пра Баяріна. Вот, і чакаю, калі ж вот з'явіцца вот філасофская глыбіня там як бы гэтага тэкста. То есть вот гэты набор штампаў, якімі закрываюцца аж ну, як бы ад гэтага нового зместа. То есть у тебя няма такое адчування, ну, што прыйдзецца самой яшчэ і расшыфроўваць свае тэксты, даваць нейкія ключы вот, ну, да разумення. Ёсць, але мне не вельмі гэта цікава рабіць, таму што я сама не знаходжу, я ж вось з гэтага я пачала, я не знайшла мовы, каб нармальна, зразумела сказаць, вось, мне падабаецца, чаму мне гэта падабаецца і што я адчуваю. Гэта не было, ну, вось, не падаецца мне такім інструментам, таму што пра свамову, ну, мы, конечно, размаўлялі пра свамову, але я не скажу, што гэта нейкі інструмент, якім я авалодала, і вось цяпер я пішу менавіта так, да? Калі я пачынаю казаць пра альбо простай мовай расшыфраваць, што тут ёсць, атрымліваецца альбо нейкае крывое тлумачэнне, альбо ну, нейкія такія ну, казкі. Таму што тое, што было напісана, напрыклад, ну, што я менавіта зрабіла там з пэўнай мэтай адштурхоўваючы ад нейкага слова, ў кнігу не ўвайшло, а гэтыя вершы яны менавіта ну, вось быццам бы я гляджу на ваду, і ён пачынае праступаць, я записываю его адразу, я не скажу, што там я чую нейкія галасы альбо нешта такое, да? І такое адчуванне, вось, ну, я кажу, я заўжды вяртаюся да нейкіх кавалачкаў эсэ Бродскага, калі ён там тлумачыў Одына, тлумачыў там іншых паэтаў, да, альбо сябе пытаўся пратлумачыць, што гэта быццам бы ну, памер і мова цябе выбірае, менавіта яшчэ памер, таму што ты спачатку наслухаўся іншых, хто піша гэтым памерам, і ён табе нешта ну, у гэтым памеры табе і праходзяць твае думкі, да, то бок гэта задача ўдвая ускладняецца. Я не змагла напісаць пра гэтую традыцыю і пра сваю, тым больш, напэўна, ну, прынамсі цяпер я не адчуваю, што я магу напісаць нейкі годны, там, крытычны тэкст на... Ну, пра кнігу «Заваёўнікі» 2 гады ўжо пішу. Там не гэта, а асобна нейкае эсэ, нейкія думкі. Вось, пра кнігу «Кацярына» мне таксама, мне падаецца, гэта было так, ну,
там таксама вось нейкія такія слабыя спробы спачатку пра прыгажосць мовы сказаць, і пасля ну, я адназначна адчуваю, вось калі да матрыцы Бродскага вяртацца, што гэта адзін паэтычны тэмперамент, які мне цяжка сказаць, да? А што мне не вельмі цікава пра сваю дваістасць альбо адносіны да яе, там, да гэтую барацьбу двух пачаткаў казаць, але калі б я казала, я б напэўна казала вось так, як Кацярына, і там ну, такое таемства гэта так прываблівае, што пра яго хочацца зноў жа штосьці сказаць, а слоў не знаходзіцца пакуль што, можа быць, наперадзе яшчэ нейкае адкрыццё. Тут вот якби з іншої ну вот паспрабаваць іншую прапанаваць класіфікацыю. Часам мне здаецца, што ў беларускай паэзіі можна выдзеліць дзве лініі. Гэта лінію Разанова і лінію Юхнаўца. То есть Разанов гэта дэміург, гэта майстар, гэта алхімік, ён валодае словам. То есть словы складаюцца на правільныя месцы, патрапляюць у яго, як бы яны несуць гэты сэнс, і ну, як бы гэта, ну не ведаю, можна это назваць яшчэ там лініяй Богдановича, конечно, як бы, но вот у Разанов можа быць найбольш чуйны і найбольш адкрыты. Ну, Богданович все ж таки як бы больш значна ў традыцыі і менш арыентаваны на нейкі новы змест, як бы свой і вот такі персанальны. А Разанов, ён впускае в сябе космас, але пры гэтым робіць вельмі тонкую работу, як бы агранку гэтага космаса. То есть у яго атрымоўваецца в выніку, скажем, твор мастацтва, там як бы дыамант, як бы нейкі. Вот. Юхнавец, ён, ну не дарма яго называлі дзікім, то есть ён вот впускае, то есть гэта вот гэты лес, гэта вот буйства формаў, кожная з якіх ну вот расце сама па сабе. То есть з аднаго боку гэта хаос, але з другого боку, ну вот мы відавочна разумеем, што ну гэты хаос упарадкаваны. Правда, не ясна, як бы дзе шукаць гэты парадак, але як бы гэты парадак ёсць. То есть вот для меня в гэтай лініі Юхнаўца відавочна быў сыс, таму што ягоная паэтычная энергія, і то есть ён абсалютна не ўкладаўся. То есть вот ён пісаў, асабліва ранні сыс вот гэтых часоў там адраджэння, да, ён пісаў там пра ну нейкія патрыятычныя тэмы, вот такія вершы арыентаваныя на публіку. І энергіі ў яго было больш, чым, ну, скажем, формы відавочна. А позні, калі ён дазволіў вот гэтаму хтанічнаму пачатку в сабе перамагчы і вот, ну, загінуў врэшце рэшт, не справіўшыся ну, вот, пад гэтай хтонікай сваёй уласнай. Да. Но вот тым не менш вот гэтыя апошнія вершы сыса, яны трымаюць в сабе ну, штосьці такое як бы важнае. То есть як бы два творцы. З аднаго боку творца можа, вот і для мяне як бы пры ўсім падабенстве і, ну, скажем, тебе Екатерины, да, что вы в одном часе, як бы амаль што паралельна гэтыя две кніжкі у вас з'явіліся, то есть у вас гэтыя две лініі все ж таки розняцца. Хотя, ну, это я для себя придумал миф, что Катерина таки тревожный алхимик там белорусской поэзии. То есть она, то есть тут відавочна Разановщина, але вот гэтая тревога, яна, скажем, ну, не дазваляе гэтую гармонию, да. Ці там, скажем, крышечку дадае іншы смак гармонии. А у тебя, ну вот, мне здаецца, все ж таки больш Юхнаўца, чым Разанова. Хотя справляешься ты з гэтым хаосом, як бы, абсолютно, ну, значна лепш, чым Юхнавец. То есть на выходе атрымоўваецца досыць, ну, такія упарадкаваныя, но вот сама ідэя цыклічных таких выхадаў гэтай энергетыкі, яна, ну, прадугледжвае вот гэты вулкан і прадугледжвае гэтую магму адтуль. Ну, это я просто подзяліўся, скажем, сваёй рабочей схемай беларускай традыцыі. Ну, я магу рамалачку адказ, каб не згубіць яшчэ думкі важныя, напэўна.
наконт трывожнай алхіміі, да, і калі я глядзела трансляцыю, да, на жаль, прысутнічаць не магла, у чымсьці пагадзілася, таму што калі я чакала вельмі гэтую кнігу і глядзела толькі, сачыла на Фейсбуку асобныя вершы, а калі вось глядзіш яшчэ на сапраўды бела ноч і бела-чорнае гэта ўсё афармленне і сапраўды калі Каця тлумачыць у прадмове, што будзе пра дваістасць, будзе пра барацьбу двух пачаткаў, нанізванне гэтай цудоўнай прыўкраснай мовы сэнсаў адзін на адзін, для мяне гэта таемства, і я як чытач таксама адчуваю трывогу. Мне вось там больш незразумелага, і як бы вось яна таймуе, а мне так страшна, што ж там будзе ў канцы, які пачатак пераможа, ні адзін верш не раскладаецца на белы і чорны, і там трывога адчуваецца. А Катя на прэзентацыі маёй кнігі, мне здаецца, таксама патрапіла вось правільна у пераадоленне маёй эмоцыі страху, таму што я казала трошачкі пра гэты спакой, што як бы вось гэтай традыцыі з гэтым інструментам, можна сказаць, мне гэты спакой абсалютна вярнуўся, які я там згубіла пасля цючаўскай гэтай бездны. І вось да, што Катя адчувае, што я на гэты спакой падсела, гэта сапраўды так. А ўжо калі пра дзве лініі, так больш 4, так гэты тэмперамент ўсё ж такі мне зручней. Наконт Разанова я, канешне, яго чытала, перачытвала, і вось калі бліжэй да маёй гэтай схемы, ён мне падаецца вось як белы колер у фізіцы, які ўсе сябе ўбірае. Гэта такі альбо ўсе адразу тэмпераменты, альбо нейкі надтэмперамент, як бы вяршыня нейкай гэтай гары, якім падаецца любы верш вось з тых асобаў, які я узгадвала ў звычаі, да, што здаецца ўсё гэта радкі гарызантальныя, а вершік такі вялікая вертыкаль, гара, вяршыня гэта там недзе вось на мяжы замоўя, адкуль мова прасейваецца, і хочацца неяк вось па гэтых прыступках дапаўсці да гэтай вяршыні. І вось мне падаецца, што Разанов гэта як Гэндальф белы, які ўсе тэмпераменты, белы ў сэнсе белага колеру, усіх тэмпераментаў адразу, і ён сапраўды прапускае, ён там недзе вось пад сітам гэтым стаіць, гэты дождж льецца, пасля гэтая гара вось вырастае, і хочацца неяк, мабыць, да, ўжо нейкія пратораныя шляхі, мабыць, сапраўды так, калі ты проста пачынаеш думаць доўга пра гэта, пра памер, там нараспеўная вельмі паэзія, таму што вось таксама як у выпадку з Вольгай, але там трошачкі інша, там водгук быў на гэту жаночую лірыку, да? А тут таксама я усе гэтыя вершы прачытвала ўслых, і яны, хацелася спяваць. І вось такая яшчэ карцінка вымалёўваецца. Давайте дадим слово Игорю, Екатерине. Передать? А можешь тримать просто, я так понимаю, что... Мне придется сидеть вот так. Яке конкретне питання? Нет, просто мы наговорили тут всего, да. Вот про тебе у темнику, да, то есть вот як ты відчуваєш себе в якості чоловіка, який, вот, можна сказати, спокусив білоруську поезію пайсти там якби іншим шляхом. Калі тупо сформулювати максимально. Безумовно, могу только радоваться, что проект, который колесте был пошаты, здається, зовсім недавно, ідея этой самого у нас з'явилася десь у 2012 году, 6 годів тому. И вось уже у нас есть несколько авторов. Хотя я сам уже трохи пересенсовал для себя этот проект. Але тады, калі я з'являўся, была такая вот задача зрабіць усё, што прыходзіць у галаву, назбіраць все это в одно место, каб все заварылася. Плюс яшчэ тады я з'язджаў вучыцца в Індыю, думаў, што надоўга, і думаў, што калі я зараз это не зраблю, у якім яно выглядзе там не будзе, то я уже ніколі не зраблю, тому што пакуль я з'езджу, прыеду, грошай не будзе, выдаць немагчыма будзе. Я вот таким нахрапом, хотя
у той книзі Сомова там віршів всього 20 штук. То, приблизно один на месяц я писал туда. Але я дозволял себе все, что можно было. И непристойное не в сенсе обсценного, а в сенсе вот, ну, згледзіша какого-нибудь классичного филолога, мовознавца с кафедры, подумали, мабуть, что я вар'ят просто. Але я... В принципе, мне так и намекали на гэта. Калісьці я вырашыў гэта выліць у нешта навуковае, некую напісаць дысертацыю. І адзін спецыяліст па лакунах у беларускай мове мне сказаў: а навошта вы гэта робіце? Вот лакуны ёсць, калі трэба, яны самі запоўняцца. Я кажу, ну вот гэты самі, гэта я. Я хочу их запомнить. Что мне так поглядел, як, ну, психично нездорового человека. Мяркуецца, што лакуны яны самі запаўняюцца, у іх не павінна запаўняльнікаў, не павінна быць аўтара. Хаця, зразумела, мы ж ведаем аўтараў многіх слоў, типу таких як там мілагучны, ці прамышленасць в рускай мове, так? Вось. Ну а то, што гэта... Я нават не спадзяваўся, што гэта кагосьці увогуле захопіць. Калі была прэзентацыя Сомовы, туда яшчэ прыйшло туды немало людзей. З усіх 4 кніжак, які прэзентаваў, мабыць, было больш за ўсё людзей, як не дзіўна. І мне ў канцы спыталіся, тыпу, а вот, як вы думаеце, гэту, ну, з такім, як бы, падтэкстам хрень, як бы, увогуле калі-небудзь будуць чытаць. Я кажу, ну, на што я сказал, што гэта уже не задача аўтара. Як, в прынцыпе, было з Уільям Блейкам, все ведаюць гэтую гісторыю, што пры жыцці яго абсалютна не ўспрымалі як паэта, а потым пасля смерці ён выбухнуў. І я тады неяк сябе уяўляў гэты праект Сомова прыблізна так. Ну, зразумела, што час цяпер бяжыць значна хутчэй культурны, і што ўжо, в прынцыпе, можна і пры жыцці застаць гэта. Вось. Але цяпер, конечно, я гляджу на гэтую кнігу хутчэй адмоўна, менавіта не як з'яву культуры, а проста як з'яву сваёй біяграфіі. Калі б я нешта падобнае рабіў цяпер, то я хутчэй за ўсё не выдаваў бы гэта дакладна, а палову з таго, мабыць, дакладна перарабіў неяк больш лагодна, памяркоўна. Вось. Але, мабыць, ну, гэта павінна было адбыцца. А цяпер, конечно, я больш стрымана. Ну і ўвогуле праекты гэты менавіта, он уже пачынаўся, праект Сомова, чыста як такая з'ява тэхнічная. У нас стаяла задача з Михаилом Вявиным зрабіць такую канструктыўную, спараджальную граматыку беларускай мовы, прапісаць усе мадэлі словаўтварэння магчымыя, каб адразу утваралася ўсё. Незалежна ад таго, гучыць гэта прыгожа, непрыгожа, мілагучна, проста стварыць такую вялізную базу дадзеных, з якой можна будзе ўжо чэрпаць па сітуацыі ўжо прыгожа, непрыгожа, у каго якія патрэбы. Ну вот, на жаль, у гэтым ключы праект пакуль што заглух і не прасоўваецца далей, магчыма, яшчэ будзе, а вот у паэтычным плане ён якраз пакрысе прасоўваецца, словы, якія мадэлі, якія ўдалося некаторыя пражывіць, актывізаваць, яны вот некаторымі аўтарамі сучаснымі сталі ўжо ўжывацца, і гэта, безумоўна, цешыць вельмі. Вот я цяпер знаёмлюся з латышскай мовай, пажыўшы месяц у Латвіі, і вот я вельмі здзіўлена, столькі стройная мова, вот тое, чаго не хапае беларускай, там словаўтварэнне просто компьютерная программа, все до всего додаецца, спокойно утвараецца, ніякіх праблем няма.
мінімум винятків і прекрасна мова. Єдине, що на що орієнтуватися. Ладно. Катерина, може ви туди пересядете, як у вас? Ну, дивно, конечно. Да. Треба ще стойку, маленьку. Ага. А не хопиться, вона там затягнеться. Так що Тут можна 6 три метрів. вместе сесть. А вот на этой месте. Так, ну я так само не веду, з якого кінця почати. Со всіх Такі одразу. вір думок, Ну, да. і хочеться відказати на все, а у виніку відчуваю, що ні на що, напевно, не тримається толком, тому що просто так, некий брейнстормінг повний. Ну, буду, якби так, примірковуючи відказ доігрової зауваги про свамову, ну, немагчыма ніяк адмінуць гэта пытанне, тому што мне здаецца, цяпер гэты праект можа паслужыць такой вельмі добрай стартавай пляцоўкай для многіх паэтаў, прычым стартавай не ў плане таго, што гэта будзе ўвогуле паэтычны дэбют, а ў тым сэнсе, што гэты праект увогуле, ў прынцыпе, ён адкрывае прынцыпова новы погляд на магчымасці моватворчасці. Таму што могу з власнага досведу сказаць, што, напрыклад, ёсць вершы, ёсць аўтары, якія, ну, быццам бы чытаеш, і як бы ўсё добра, ўсё на месцы, ёсць там нейкі, нешта там трапеча, нешта вібруе, але ёсць некая абмежаванасць у тым плане, што вось я кажу, што там чалавек выкарыстоўвае толькі там 20% патэнцыялу свайго мозга, тое самае здараецца часам пры чытанні верша. Бачыш, што быццам бы штосьці выкарыстоўваецца, але толькі верхавіна айсберга. А чалавек, аўтар, проста не бачыць, што ёсць яшчэ такая глыбіня, ён як бы яе не асэнсоўвае, не адчувае. І для мяне асабіста знаёмства са свамовай, я хадзіла таксама на лекцыі Міхала Баярына, нават сустракалася з ім адмыслова, каб проста не было, для мяне гэта быў такі выбух мозга, што і, ну, для мяне, скажем, гэта заслона прыадчынілася. Раней я просто складвала словы, і тут я зразумела, што гэта не пра гэта зусім, так? І што важна, вось гэтая мадэль, яна дае менавіта добрыя, ну, такі тэхнічны інструментарый, каб вось пачаць, як, ну, такое вось практыкаванне моўнае, каб пачаць з гэтым працаваць, каб пачаць развівацца. Ужо потым, ну, не абавязкова там у далейшым, допустим, просто вось як у якасці самамэты выдумляць гэтыя словы і іх канвейерным нейкім метадам вырабляць, але для пачатку гэтая сама, ну, мадэль, гэтая сістэма, яна вельмі класна працуе, і для мяне таксама, ну, і паўтаруся, што яна дала такі добры штуршок да таго, каб асэнсаваць, што пра што ўвогуле гаворка, пра што ўвогуле, ну, можа быць паэзія, не проста там пра нейкія сказы звычайныя. І я, напэўна, не лічу, што гэта, ну, гэта не апазіцыя там класічнай філалогіі, мне здаецца, наадварот, гэта найвышэйшы пілатаж, тому што, ну, гэта рэальна пашырэнне некага патэнцыялу, яго раскрыццё, і патрэбна нейкая неверагодная руплівасць і праніклівасць, каб гэта зразумець і гэта дастаць. І вось, пераходзячы менавіта да твораў Галіны, мяне заўжды вельмі ўражвала менавіта, наколькі яна адказна ўзялася за гэты інструмент. Ну, то бок, я яго выкарыстоўвала, скажем, проста як нейкі дапаможны сродак. Ну, я гэту філасофію зразумела, я пра сябе прапусціла, але мне здаецца, што, ну, Галіна проста яна вось выконвае гэтую вось праграму проста на максімум. І кожны верш гэта як такая проста, ну, скрушаная спружына, я не ведаю, спіраль, якую яна закручвае да немагчымасці, і калі ты гэты тэкст пачынаеш, я ўжо не кажу пра тое, там, расшыфроўваць, калі ты проста яго
як бы успрымаеш, што там, ну, я адчуваю, ну, неверагоднае напружанне, менавіта гэта канструктыўнае напружанне, таму што гэта, ну, сапраўды такая сістэма, дзе кожны элемент на сваім месцы, дзе там кранеш і ўсё пасыплецца. І вось у гэтым мне бачыцца, ну, сапраўды такое, ну, неимоверное ремество и неимоверная праца менавіта ў гэтым напружанні, тому што мне падаецца, у кожнага паэта ёсць як бы свой такі, ну, свае фішкі, так, вось моцны бок, у кагосьці там гэта некая энергія асобая, там некі нават можа быць візуалізацыя вобразу, у кагосьці там, не ведаю, у кагосьці там слоўнік, у кагосьці яшчэ штось. У Галіны гэта менавіта вось гэта напружанне моўнае, пераплеценае з напружаннем вобразным. І мне заўжды, ну, я звычайна, у мяне ёсць такая практыка, прям такая, нікому не распавядзеш. Ну, я бывае, што першы раз верш прачытваю, я ўвогуле сэнс не ўспрымаю, ну ніяк, нават прыблізна. Я адразу гляджу на форму. У мяне як такі сканер спрацоўвае, вось я прачытваю, і я адразу магу сказаць для сябе, гэта добра ці кепска, ну, з майго пункту гледжання. Але яшчэ да таго, як я пачала хоць крыху паглыбляцца ў змест. Ну, з Галіным верш мяне гэта не працуе, тому што там, мабыць, вось, яно не паддаецца, яно адразу, ну, як бы не раскрываецца, яно настолькі ўсё шчыльна там, вось, шчыльна скрушана, згорнута, што трэба прыкласці пэўныя адразу ж інтэлектуальныя намаганні, каб пачаць, каб даць гэтаму некую ацэнку першасную нават. Не проста прабегчыся, хаця нават у выпадку з рэальна якасна зробленымі вершамі, гэта, ну, бывае дастаткова, каб атрымаць нейкае ўражанне. Тут патрэбна менавіта такая праца не тое, што па дэшыфроўцы, ну, трэба гэта як бы ўсё раскруціць, расставіць. Гэта спіраль згорнута, ты раскручваеш, ўсё гэта так добра, так прачытаў, зразумеў, згортваеш зноў, потым яшчэ раз, ну, карацей, гэта такая як шматмерная сістэма. Ну, і гэта што датычыцца менавіта, ну, нейкіх такіх тэхнічных аспектаў, ну, і немагчыма не адзначыць, канешне, таксама энергію настрой. Мне падабаецца, што, ну, сама кніга таксама вытрымана ў агульным такім, у адным стылі, адзіным, што ёсць, як вы таксама сказалі, вось гэта цыклічнасць. Мне гэта нагадвае вось прынцып абраду. Ёсць як бы гэта выспа, так, і пастаянны зварот да вобразу, прыход на гэтае месца, як бы, і адпраўленне культу некага, так, назовем гэта такім чынам. І вось... Праходзьце. І ў гэтым вельмі дарэчы упісваецца ў саму канцэпцыю кнігі, што вось ёсць гэта цыклічнасць і пастаянны зварот да ключавых вобразаў. І яно, вось гэты зварот надае настолькі моцную цельнасць, што сапраўды, ну, як бы гэта так, тэкст ператвараецца ў цэлы абрад такі вобразна, паэтычны, не ведаю. І, ну, мне гэта падабаецца, сапраўды. Ёсць стрыжань, і вось у мінулы раз, калі мы размаўлялі там пра алхімію, не алхімію, гаспадар Ігор таксама адзначыў, што ну, там у мяне гэта хутчэй нейкі там штосьці, нейкі герметызм, так, нейкая алхімічная трывожнасць, у Галіны гэта шаманізм. Но я згаджуся цалкам, тому што ізноў жа за ідэя аб кульце, ну, я сапраўды бачу нейкі заўжды прыход у месцы сілы і ўсё, што з гэтым звязана. Таму
гэта я да таго, што сапраўды канцэпцыя вельмі цэльная і вельмі вытрыманая, я гэта вельмі шаную. Вот. І мне здаецца, штосьці вось было ўжо закладзена менавіта ў гэтую кнігу, што ўжо, ну, Галіна сказала, што дзесьці там на даляглядзе бачыцца новае, але, мабыць, мне здаецца, ёсць такія ключавыя прадукты творчай дзейнасці, у які ўжо штосьці закладваецца, што ўжо не страціцца. Ну, вось нейкі стыль, нейкая энергія творчая, яна можа трансформавацца, змяняцца нейкім чынам, але па сутнасці гэта ўжо, ну, застанецца назаўжды. Ну і мне проста вельмі цікава будзе яшчэ адсочваць гэты працэс, чым я і займаюся штодзённа. Дзякуй Богу, ёсць Facebook. Вот, і так што таксама магу пажадаць толькі плёны і вельмі чакаю, што ж будзе далей. У меня еще есть две зауваги. Наконт Бродскага і стилю. Певний момент для мяне стало, принаймні для мяне, зразумела, што Бродскі гэта паэт стылю. Што гэта не паэт сэнсу, як бы ён не імкнуўся выставіць сябе такім. А гэта менавіта чалавек, які вот стварыў стыль. І мне стаяла калісьці праблема, а як, што рабіць чалавеку, які піша па-беларуску, таму што сленгу як такога у нас няма, трэба запазычваць з рускай мовы. У нас няма высокага стылю як такога, як у рускай мове. Нехта прапаноўвае там ужываць паланізмы, ну, конечно, смешна. То бок, вот эта вот гульня, вот гэтымі вот пацеркамі, да, стыляў, яна па-беларуску не асабліва магчыма. Ну, можна, конечно, там нейкі, хіба што вот диалектизм. Да? И вот тогда у меня возникла проблема, что вот рабіць, мне вот эта гульня так долго захапляла, а ты пишешь по-беларуску, тебе нема чым. И тогда я зразумеў, что вот мова творчасць гэта фактычна такі аналог гэтаму, такі іншага ўзроўню, гэта вот адзіная дарога, калі ты хочаш нешта вот новае сказаць, альбо чакаць, пакуль гэты стыль з'явіцца, ну, колькі чакаць, так і жыццё скончыцца. І поэтому таму вельмі цікава, што вот калі Галіна стварае Бродскага па-беларуску, то якраз вот гэта вот стылёвасць Бродскага, яна вот нармальным чынам транслюецца у вот гэтую свамоўнасць. Абсолютно натуральна. То, што мы там бачым у Бродскага, было па-беларуску, ну вот, нема. А там ёсць наша вот нешта сваё. І гэта вельмі ў гэтым плане цікавы якраз эксперымент. Ну, а другі момент наконт саматлумачэння. Вот, я все-таки не раю этим заниматься, самотлумачэннем, потому что вот верш это як компьютерная программа. Ты глядишь на сайт, там все такое пригоженько, в окна выпадает, там шрифт пригожа там плаває, все такое зручное, а потом ты зайдешь у саму программу, поглядеть, як там все отковано, правда, херня полная некая, ничего не зрозумело, коли ты не программист. І навіть коли ти програміст, потім глядиш, якби, ну, самі розумієте, як виглядає сайт, пригоже, а що там у коді. Ну, от це приблизно те саме, як поет написав вірш пригоже, все, видав його, все таки, ах, а потлумачте, а ти йому код кидаєш, все таки, що за хрень? Якби, коли це не поет робить, то це нормально. Коли поет сам два продукти видає, спочатку офігенна пригожа штука, а потім якби код, ну, мені здається, це просто принаймні дивно.
І Ну, це паэт не павінен гэтым займацца. Платон про гэта напісаў у апалогіі Сакрата, калі Сакрат расказвае, як ён блукаў у пошуках мудрых людзей, як бы, ну, другімі ў чарзе ён выбраў паэтаў. Ну, і таму што вот, ну, пішуць такія фантастычныя рэчы, як бы, ну, і кажа так, што вот, все астатнія людзі больш разумеюць, як бы, што ў іх атрымалася, чым яны самі. То есть відавочна, што, ну, это Платон, канешне, але добра, я цалкам згодна, што сам паэт як бы сябе тлумачыць, это ўжо яшчэ горш, чым кай ласка. Я просто, да, дзякую за гэты прыгожы верш-код. Я вельмі ўдзячная, дарэчы, за гэтыя слоўнікі, якія ты змяшаеш у кнігах сваіх, да? Але калі я гэтым стала займацца, таму што, ну, рэальна, там ужо чытачы на працягу года. І я помню, гэта вось такі слоган у мяне цяпер. Міхал Баярын напісаў каментар, калі я напісала, што займаюся падрыхтоўкай ўжо слоўніку да выдання, ўжо кніга гатовая, пішу слоўнік. І ён адкаментаваў, а паэт не павінен сябе тлумачыць. Ну, спакойцеся, навошта вам слоўнік гэта. І я сапраўды так паглядзела, думаю, а не буду яшчэ там сторонак 10, ну, не 10, там, ну, 3 гэтаму прысвячаць сапраўды. І гэта такая добрая адмазка, таму што я не буду сябе тлумачыць, таму што сапраўды, калі я ўжо, ну, не першы раз чую пра шаманізм, і я як бы ўжо ад пачатку я гэтага не адчувала, а я спрабую нешта ў гэтым знайсці, ага, навошта я туды хадзіла, я ж хадзіла не каб пашаманіць і культ нейкі адправіць, да? Вось, а яно ўжо як бы постфактум, калі назвалі шаманам, прыходзяць нейкія такія рэчы, ну, відавочныя, напрыклад, як там Переспа адбылася, да? То бок выспа выпісвалася з інстытута досведу, а Переспа ўжо, да, я потым, да, нашаманіла себе гэтую Переспу куршаў, таму што абсалютна не ведаючы гэтага месца, я некалі напісала верш пра яе, а пасля вось атрымалася, што пачала па-беларуску пра яе пісаць, і абсалютна з ніадкуль выпала магчымасць там пабываць, а там яшчэ і Паўбач Бродскі хадзіў, і вось гэта, да, ўжо думаю, да, ну, можна ўжо казаць, канешне, я нашаманіла гэтую Переспу мовай і ўсё. То бок, ну, першапачаткова, канешне, калі я сама вось у гэтых тэрмінах шаманізму пачынаю себе тлумачыць, атрымоўваецца поўная лухта, і лепш вось гэты код сапраўды прыкрыць прадуктам. У мяне ёсць пэўны элемент празелітызму. Вот, все-таки, ну, як мы это пачыналі, і задача стала спаду все-таки это пашыраць неяк, таму слоўнік ён у мяне. Ну, я таксама абмяжоўваю, я у слоўніку вношу толькі рэчы, ну, які все-таки цяжка зразумець, а астатнія, конечно, не вношу. Вот. Ну, а калі браць заўзвычай, то сапраўды, я думаю, у гэтай кнізе слоўнік глядзеўся дзіўнавата, бо все-таки настрой кнігі, ён такі, ну, все-таки вельмі лірычны. У мяне больш чагось іншага ёсць. Таму, я думаю, правильно паслухаліся парады Міхаіла Баярына і не ўключылі туды слоўнік, хай вот людзі самі разгадваюць загадкі. Ну, зрэшты, паэзія гэта все-таки так, это вот трэба глядзець на праграму і думаць, ёлкі-палкі, як это вот зроблена. Так, мне таксама адгукнулася. Я таксама катэгарычна супраць такога прадметнага вельмі вытлумачэння твора. Гэта, ведаеце, як лісці пужаць, што там вось блакітныя фіранкі сімвалізуюць там сын па радзіме. Такога, канешне, я сама гэта стрымалася, але просто мне якраз прыгадалася, што я здзейснила, ну, як бы не я здзейснила зусім іншую спробу у кнізе «Беланоч», але у сваё апраўданне скажу, што, ну, я б размяжоўвала менавіта нейкі стылістычны літаратуразнаўчы аналіз тэксту ад проста нейкіх спробаў такой паэтычнай герменэўтыкі, таму што я сама мела падобны досвед і ўключыла парачку эсэ, ну, менавіта, ну, скажем так, по паэтыцы, як это назваць, у сваю кнігу, і чамусьці я была ад пачатку пэўна, што яны там будуць на сваім месцы,
Ну, але там няма ніякай інтэрпрэтацыі. Просто развагі аўтара, ну, скажем, як вось першых вуснаў, так, развагі пра... Гэта не то, што вытлумачэнне коду, гэта просто і не вытлумачэнне, а тлумачэнне правіл гульні. Мне здаецца, што калі не сягаць за нейкую мяжу дазволенага, так, а просто намекнуць, што вось у мяне ёсць кніга, тут такія правілы гульні, так, просто вось паразважаеце над гэтым, то гэта не прычыніць ніякай шкоды ані тэксту, ані інтэрпрэтацыі і ніякай там цнатлівасці не парушыць. І мне, напрыклад, вось гэты праект звязаны з паэтыкай, ну, вось нават калі сучасныя аўтары пачалі нешта падобнае рабіць, ён мяне вельмі цікавы асабіста, і мне цікавы проста філасофскі погляд аўтара на прадмет сваёй творчасці. Не на канкрэтны нейкі верш, а ўвогуле. Як больш нават, ну, такі дастаткова адасоблены, але пры гэтым такі даследчыцкі. Аб'ектыўна даследчыцкі. Ну, я паспрабавала нешта падобнае учыніць у сваёй кнізе. Мне здаецца, што, ў прынцыпе, гэта мае права на існаванне і мае шанец на нейкае развіццё. Вось. Але, канечне, дадам, што гэта не павінна быць празмерна. Ну, тут яшчэ вот ёсць яшчэ адна дарога. То, што я лічу, аўтар сам можа рабіць, гэта пераклады. Ну, у Галіны атрымаліся не пераклады, а перастварэнні, але, в прынцыпе, гэта дае чытачу нейкая магчымасць параўнаць і больш зразумець гэта. Гэта такі хітры спосаб патлумачыць сябе праз на чужым матэрыяле, але зноў-такі ў выглядзе вершаў. Ну, я вот перастварэннямі не люблю займацца. Я просто пераклады замяшаю ў кнігах, звычайна некалькі штук, якія сугучныя таму, што я раблю, і такім чынам даюць чытачу больш магчымасці зразумець, пра што я раблю. Вот, да, у Галіны гэта вельмі цікава. Я калісьці 2 разы паспрабаваў таксама зрабіць перастварэнне, і неяк у мяне не пайшоў працэс. А вот у Галіны я гляджу по Фейсбуку, што ўжо вымалёўваецца нібыта нейкі другі цыкл, так, перастварэнняў. Вот. І гэта цікава, таму што, ну, калі ў выпадку Бродскага, ну, нафіга яго чытаць па-беларуску, калі як бы мы все валодаем выдатна рускай мовай. А вот перастварэнне пачытаць Бродскага, вот гэта цікава. Цікава, за што я, конечно, удзячны, хаця вот перыяд захаплення Бродскім уже давно прайшоў, але все одно вот in the wake, як там памятаеш, яшчэ вот цікава. Уже не цікава змяшаць у новай кнізе гэтыя перастворы, таму што гэта як бы ўжо ўсё, гэта ўжо інтымны з ім дыялог. А вось пра пераклады, сапраўды, калі кніга выйшла, і нейкая такая, ну, не той, каб спустошанасць, а, ну, сапраўды нейкая прыступка, захацелася прыкласці гэта ўсё да перакладу, мяне, ну, такі брыняю праектам перакладу Мільтона, і я пачала ўжо гэта ўсё рабіць, толькі што часу не заўжды хапае, і там менавіта некаторыя рэчы свамовы, альбо вось гэтая гульня стылямі прыкладаецца, ну, як мне падаецца, ідэальна, таму што проста калі пра гэта я даўно думала, і выпаў такі тыдзень абсалютна сканцэнтраванасці на тэксце на гэта, пра які ты думаеш, ну, я думала са студэнцтва, мне вельмі хацелася перакласці на беларускую мову хаця б адну кнігу, хаця б паспрабаваць. І таксама ну, там, Мілтон таксама вельмі шмат словаў сам стварыў, вельмі шмат лацінізмаў, лацінскіх каранёў для гэтага ўвёў, каб гэта сапраўды быў, ну, найвысокі стыль. І калі проста пасля гэтай кнігі, пасля, ну, можна сказаць, пасля авалодання інструментам свамовы, пакаціла абсалютна пераклад, і, ну, мне падаецца, гэта так арганічна гучыць, таму што там таксама шукаць палянізму ўводзіць, альбо лацінізм, альбо нейкі там навуковы стыль, гэта, ну, гэта ўсё распадаецца адразу, да? А тут мне падаецца, што вось, напэўна, я перакіну увагу цяпер больш на пераклад, таму што сапраўды там новыя магчымасці
гэта пяцістопнік, які ў прынцыпе і ў Бродскага быў, і ў паэзіі англійскай вельмі шмат, і я з пяцістопнікам там нешта, ну, спрабавала, да, таксама. І калі, ну, атрымоўваецца так вось некалькі дзён, ну, хаця немагчыма сканцэнтравацца на вось згубленым раі, там добра ўсё ідзе ў гэтым стылі, ну, нешта вымалёўваецца, таму, мабыць, на майстэрні там калі-небудзь там ужо ў новым годзе нешта абмяркую, таму што, мне падаецца, неблагі праект. Ну, это добрый способ еще переклады, добрый способ бы не графоманить. Потому что, ну, бывает, есть поэты, которые, ну, они пишут вельми редко, как Михаил Бяра, например. И он там напишет один верш там, раз на полгода, и ему как бы хапает. А есть людей, которых вот пре, и они себя не обижевывают. И вот они выдают потом, ну, сборники по 200 вершев, из которых 50 нормальных, а остальные шлак. Вот как себе как бы не контролировать, не графоманить, вот есть добрый способ заниматься, заместо того, как писать свою хрень, можно вот скеровывать энергию поэтичную на переклад. Это вот добрый способ тримать себя в цугах. Я как модератор думаю, самый час зараз спустить микрофончик вот по колу, как хтось мог задать питання, ці репліки, будь ласка. Ну, берите. Не, берите, просто не это самое, ну, пожалуйста. Добрый вечер, Антония Галина. Хочу задать питання на конт пейзажу, краєвіду, які натхняли. Конечно, я прочитал, что это Литва, это Латвия, так, Курская коса. Ну, Литва. Переважно так. Ну і, конечно, про інші краєвіди, які ще натхняють, які місця такі, наповнені ось тим, що вражує на написання віршу. Мне гэта цікава, до речі. Ну, ось така думка прийшла. Ну так, гэта натуральна, тому што тут і пейзаж на вокласе, і з пейзажу пачынаецца, з выспы і Переспы. Да, гэта канкрэтная выспа Птушак у Менску. Ну, да, можна называць месцам сілы, калі ўжо там называюць шаманкай, да. Так, это просто, ну, вось гэта месца, ну, абсалютна выпадкова, напэўна, было, таму што адно з найлюбёных месцаў у Менску, але вось там цягам 7 год я записывала нейкія думкі дзённікавыя, ну, таму што так вось, ну, падабалася сюды прыходзіць, і не таму што там прыгожы пейзаж, нешта такое, на паветры проста разліта. А пасля, ну, вось першая выспа вершы, як адказ на, калі пачынаеш думаць, хочацца зразумець, а не разумееш, я пра, зноў, заваёўнік Сівергару вось гэтай кнігі, чамусьці там гэта вось спрацавала, і пасля яшчэ пары прагулак, там, ну, вось, пачала графоманіць гэтую выспу вершаў, потому што хто сачыў там, той бачыў, што там гэтая выспа проста адразу. Напэўна, гэта і ёсць першая такая нізка, вось там вершаў 20-25, я ўсе сюды не ўключала. Яны былі менавіта на гульні гэтых каранёў, таму што гэта вельмі такі таксама, ну, зручны корань са спа і па, таму што вельмі шмат прыставак, і вы, ну, напэўна, заважылі, я ведаю, што вы ўжо знаёміліся з кнігай, да? А, ну, Переспа гэта было больш ужо, да, вось на шаманіць гэта месца, калі там паставіла мэту калі-небудзь наведаць, просто таму што на дальнасці гэты, мне не хапала мора, вось так скажем, на выспе Птушак, гэта як вода з вытокаў ракі, ну, не така плынь, да, пра Фелікса Аксёнцава забыла сказаць, да, што вельмі таксама над ім тут і размовы з ім былі, і вось тое, што ў тэмпераменце апошніх там свой знаходжу ў рускай мове, гэта, напэўна, Аксёнцаў там ёсць бясчасным і глаз завіша захапляюся, але гэта вось трошачкі іншае, я там, ну, не так свабодна пачуваюся, як у паэзіі Аксёнцава. І вось калі не хапала мора і думка сягала як бы на вялікую ваду, ну, і на вялікую там высоты мора, гэта была Переспа Куршаў, а пасля вось галасы гэта не канкрэтна нейкія пейзажы, а просто, ну, з'явы прыроды, якую я, як вось гэту бездань, невытлумачальна перастала баяцца праз мову, да, і просто, як бы, напэўна, называла канкрэтную кветачку, каб адчуць там гэты голас, што можна счытаць з гэтай кветачкі, да, там, што пэўны час, да, мне сябры сталі казаць, што, табе кветачку пакажы, ты верш пішаш, ну, то есть, да, ну, там вот ты ўсе паўночнікі, гарычкі, да, калі, ну, гэта не канкрэтныя месцы, гэта просто размова з прыродай, якой хочацца аддзячыць за тое, што гэта ўсё ж такі што не мы грёза прыроды, а гэта толькі такая прыступачка, што мова і час, і мы ўсё былі старэйшыя за яе, і ўсё гэта, ну, да. Просто звяртанне да гэтага досведу першапаэтаў. Назваць і перастаць баяцца, назваць і перастаць баяцца. І
По якому принципу був адбор менавіта ось гэтых вершаў у гэты зборнік? Я уже казала, что откинула адразу все, ну так, для мяне штучныя вершы, калі, да, было там некалькі, калі нейкае слова захапляе, менавіта як слова, а не з'ява, да, і нешта накручвалася, я разумела, што мне хочацца ну, просто накруціць гэтае слово ўжыць, яны адпалі адразу, таму што я як толькі яго выдавала, я сама вось гэта працую фільтр, што яго нават Facebook не варта паказваць, да, вось гэта, напэўна, сапраўднае графаманства было. Ну і плюс яшчэ нейкія паўторы, напэўна, паўторы тэм альбо паўторы галасоў, таму што альбо, напрыклад, гэта гульня памерамі, калі я адчувала, што ўжо там 4-5 вершаў запар адным памерам, і я, напэўна, штосьці, альбо гэта трэба рабіць адным вершам доўгім, да, альбо, ну, адкінула просто, да, нейкія такія верш, рэха вось таго верша, а тут гэтая думка больш трапна выражана. Таму што, да, першапачаткова вось мою карэктарцы, рэдактарцы Наталі Хартанюк я адправіла першую адмену кнігі 120. І яна пачытала, канешне, сказала, што ўсё класна, але зашмат, ну, зусім зашмат. І я ўжо, калі адправіла, зразумела, што, канешне, гэта перабор, трэба яшчэ адкінуць. І адкінула. Гэтыя 200 паўсталі за які час? Год? 13-14 месяцаў, да. Ну там, ну, вось вартых, які, на мой погляд, 80 плюс, і плюс яшчэ якія, ну, там, ну, перастворы теж Бродскага, альбо усе першыя выспа вершы, яны такія дарагі для мяне, што я іх, калі не ў кнігу, то надрукавала пасля выдання, сталі звяртацца, ну, дайце падборачку, толькі не тая, яка выйдзе ў кнізе, і туды я усе вершы, выспа вершы ставіла. Ну, то есть фактычна тыя вершы, якія нават зараз ствараюцца, ці не ўвайшлі ў гэты зборнік, яны, магчыма, што выйдуць у наступны зборнік, так? Конечно, да, так. Ну, то есть, але канцэпцыя... Не, вяртацца да тых я ўжо не буду. Не, гэта ўсё, што было... Але канцэпцыя ўжо нейкая вымалёваецца, пакуль што яшчэ творчы працэс. Пакуль толькі дакладна не хочацца ўжо Бродскага туды, таму што, ну, так... Хаця, хто ведае, пакуль не думаецца пра канцэпцыю, не, просто... А вось ці ёсць сувязь, ось, напрыклад, вершаў з нейкім, ну, візуальным вобразам, але, ну, можа карцінка, можа, вось, можа фотаздымак. Вельмі часта. Я змяшчаю фотаздымкі, але, ну, тут гэтая фотаграфічнасць, да, яна ёсць, і вельмі часта, ну, просто так супадала, што верш прыходзіў, калі так, ну, углядалася ў пейзаж, правда, на ваду, там, і вось такое адчуванне дзіўнае, што прыходзіць адразу увесь, як бы ён праступае на нейкай паверхні, ну, звычайна на вадзе, таму мне вельмі вось, на фоне вады змяшаць гэтыя вершы і зручна. То есть фактычна вось вокладка, вось яна таксама з'яўляецца такім вось адлюстраваннем таго, што... Ну так, гэтая паверхня, якая мне вельмі падабаецца, і адначасова нейкая метафора вось гэтай глыбіні мовы таксама, калі ты ўзіраешся, бачыш толькі паверхню, а там столькі таямніц таямніц. І такая мяжа стыхіяў таксама, ну так, пейзаж просто, той пейзаж, на які люблю глядзець. У меня пытанне таксама адразу да трох. Паралельна, ну, калі казаць пра пэўную работу з мовай, я думаю, што кожнае пакаленне, для якога беларуская мова не была натуральнай, засвоенай там ад бацькоў, там з вёскі, можа быць, як бы гэтая традыцыя скончыцца, і там да пэўнай часткі дзетак мова будзе натуральная, але вот для кожнага пакалення мова была спакусай і вот такой метафізікай дзіўнай. Часам, ну вот для нас, як бы, тут важны быў не санскрыт і вот гэтыя все рэчы, а той же Мартин Гайдегер, там, с его «Unterwächster Sprache», там, як бы, со всеми гэтыми прачуваннями, да, там, задача вызволить мову, там, як бы, от грамматики, там, як бы, мысления от логики, то есть, вот, вернуть мову у яе стыхію. Ну, і Гайдегер, ясна, вытлумачальнік паэтаў, прычым ён робіць вельмі цікавыя рэчы, ён тлумачыць
паэзію не рацыянальнымі нейкімі вот такімі канструкцыямі, на месца адных мітаў ставіць другія. То есть ён тлумачыць міты мітамі, то есть прапаноўвае не менш загадкавыя формулы там, для Гёльдерліна, там, для Рильке, там, ну, вот, для всяго такога. Я падумаў, што можа быць гэта якраз і выйсце, не чакаць, пакуль крытыкі напішуць даследавання пра ўжыванне прыметнікаў і назоўнікаў там вот у вершах Галіны Сівченка, а просто адзін аднаго тлумачыць і придумывать один одному мифы. Потому что вот у меня такое выражение, что вот есть литературы, где критики больше разумные, и их больше, и вот критичная продукция больше цікавая, чем сама литература. Например, апошние 20 год российской литературы и поэзии, у меня весь час такое отчувание. Я читаю критичный артикул и в полном захоплении думаю, ну, якая фантастика. Лезу до самой поэзии, а там гляжу, ну вот что, ну, критик у 6 разов вышэйшы, да, як бы, ну, і ён просто свае чаканні перанёс на гэтыя паэтычныя тэксты. А з беларускай сітуацыяй у меня весь час наадварот, что, ну, может, толькі апошнія там десятигоддзя пачала ламацца, что літаратура весь час недооцененная, в том сенсе, что не зразуметая, недоинтерпретованная, не убаченная вот у своих глубинях, у своих. То есть с белорусской литературой можно повеселиться вельми добро. То есть это такое поле интерпретации для критиков, ну, вот, невероятно. Это я все подыходжу до питання. Побач з вами не менш цікаво гуляється з мовою Антон Францішек Бриль. Хотя, ну, інтуїтивно розумієш, що ягоная гульня основывается на нейкіх інших принципах. Это може бути більш гульня з формою, чим вот, якби, з самою мовою. Да? То есть он не стільки розбуральник, скільки реставратор і не ведаю хто там. Ці возьмете вы яго в свою компанию. То есть вот калі так горизонтальные сувязі паміж пакаленнями, взаємні інтерпретації працягваюцца, вот як ён вам бачыцца? Я могу сказать, что узяла уже у компанию, я просто в захоплении от перекладу Беовульфа, и одразу ж, коли він вийшов, я його добила, так само нараспіл начитаю, перечитую, навіть сину читаю, які мало що там розумієш. Ну, там, да, вельми тримт мови, я знову ж ту матрицю, мой темперамент абсолютно, і просто покуль часу не було протлумачить, тим більше не було часу, а просто навіть поспробувати інтерпретувати для себе поезію, вже не переклад, а поезію. Але ось з Беовульфом там повне совпадіння. Вельми вдячна за цей переклад і просто захоплення. Ну, Бриль это некая аватара Богдановича, мабуть. Богдановича? Так. Ну, вот нечто, вот у него есть такое солидное, классичное, але вот адрозненне ад Богдановича, оно такое вельми все-таки свое. Не адчуваецца, что... вот ён вялікі аматар гэтых строгіх памераў, ведаем, што ён перакладае лацінскую паэзію, Катула, вот Марциал хутка выходзіць у паэтах планеты, і дзе вот эти все лацінскія памеры ён строга вытрымлівае, так што калі чытаеш, не ведаючы памеру загадзя, просто здаецца, што гэта нейкая проза, потому што не ведаеш, дзе цэзуры стаяць. Ну вот ён все умудряецца вот заціскваць у гэтай памеры. І я доўгі час гэтага абсолютно не разумеў, у чым фішка гэтых усіх памераў, а потым нешта адбылося. Это адбылося, калі перакладаў Гёльдерліна. Я прочитал одразу, так думаю, ну это за памер, вот, ну приблизно такі. Потім думаю, проверю, як там
перакладчыкаў. Лежу там усіх нешта не спадае. Вот. Ну, пераклаў як душу лягу. Вот. Повесил. Тут мне Антон Францішек Брыль комментует: блин, да это ж банальщина, это ж элегічны двуверш. Я кажу, блин, дакладна, але, блин, як его по-беларуску писать? Он говорит, блин, да его уже давно переписали, як по-беларуску писать. Я погуглил, прочитал, о, елки-палки, думаю, альфа-факу нам не рассказывали про это. Ну, у нас был просто такой выкладчик по литературознавству, не буду называть. Вот. Мне все так прошло мимо просто абсолютно. И вот с того момента я вырашил вот строго перекласти, все нормально атрымалось. Тут я подумал, что треба было б неблага и санскритские верши, які я перекладаю, так само перекладати строго. Ровненько, як там я почав всім займатися, шукати некие отповедники гэтым памерам. И вот по мере того, як я там займався, я почав шукати вот некую магію. Я зрозумів, що вот ритм гэтых вот разнастайных вот всех этих памераў, гэта некое вырферэнства показать, что вот я могу. Сапраўды, урэшце рэшт, гэта выраджаецца ў гэта. Калі браць класічную санскрытскую паэзію, все просто вырадзілася вот у тое, каб показать, что вот я такі круты, и в свою, значит, эпос уже не натуральный, вот классичный, які писал один поэт, у человека стала задача запхнуть як мага больш туды памераў, каб показать, вот я, бачыце, я могу вот гэтым супер-пуперным складаным памерам написать, где можно читать не только вот так, а еще задом наперед, а еще вот накрыш, вот, а еще там аллитерация. И один поэт в Гарове, по-моему, поэма Киратар Джунея, настолько довычвараўся, что у яго там вся поэзия чатырохрадковая написана, санскритская, классичная. Там, значит, чатырохрадковая, там один склад. Такие два гуки, Н и А. Правда, А бывает долгая и короткая. И вот 4 радки по 11 складов, на-на-на-на-на-на-на-на-на. И гэта реально можно перекласти в сэнсоўны сказ. Ну вот люди довышвараліся. Але калі вот все-таки зазірнуть откуль это пачынаецца, ты разумеешь, что вот гэта один из элементов вот в выглядзе, это один из элементов мовы богоў. Вот что адрознівае мову людей ад мовы богоў, гэта, па-першае, рытм, памер паэтычны, там колькасць складоў у радку і рытм, ну і загадкавасць, як мага больш загадкаў напісаць. И вот я так поглядел, мне стало крыўдна, потому что, блин, беларуская, па-першае, мы ўвогуле гэта цяпер адмаўляемся і пішем верлібры, і нешта ўжо губляем. Па-другое, вот это шматгадовае панаванне в советский час российской литературы в Беларуси, оно как бы выховало целое поколение людей, которые пишут ямбами. Вот, ну, вот я сам себя зловил на том, что вот приходит все в ямбах этих грэбаных. А в той час, когда ты берешь белорусских творцов, да, гэтага часу, они не писали ямбами в огуле, амаль что. Там один хорей. Ну, грубо кажучи, там по Тюпе есть время доброе на эту тему артикула. И мне тогда, думал, стало крыўдна, потому что вот это некая наша вот все-таки особливость, которую мы губляем, просто как бы не распрацаваўшы гэта як след нешта свое, а просто вот откинувши то, что мы российское свалим, вот откидываем, сразу идем на верлибр. А мы как бы свое еще як след толком не зрабили. И в этом плане, конечно, Брыль, он молодчина, и робить ему классную речь. Ну, я, может, могу только долучиться. Мне кажется, что у нас там не Хаурус, там не Союз, и приймати когось, і там відхиляти кандидатуру. Ну, звичайно, ці констеляції, які не самі собою вимальовуються, і, може бути, тільки час покаже, хто до кого спричинявся, хто до чого належав. Мені здається, це не обов'язково в огулі ніяк окреслювати ті межі, що ось це така
групповка какая-то всякая. Вот. Ну, конечно, наконт памераў, ну, гэта мне одно болесная тема, ну, як у добрым сэнсе гэтага слова, тому што я цяпер і гэта якраз іх для сябе нанова адкрываю, асабліва мне цікавыя ў кантэксце кантэксце гладкіх памераў мне цікава адхіленне ад іх, то бок мне абсолютно не цікавы верлібр на дадзены момант, тому што я нават неяк не ўспрымаю паэзію напісаную як бы ў вольнай форме, ну чамусьці так склалася ў апошні час. Але мне цікава, калі гэтыя вольныя формы проступаюць на фоне вывераных нейкіх мадэляў, калі гэтыя, скажем, анамаліі з'яўляюцца на фоне стандарту нейкага вельмі прыгожага. І тады, мне здаецца, яны робяць належны эфект, а не тады, калі увесь верш гэта суцэльнае адхіленне. Вось, тому я, мабыць, таксама падтрымаў Ігара ў гэтым плане, што, канешне, гэта таксама моцна недаацэнены ресурс менавіта фармальнага уладкавання. Добре, может быть, вернемся до читания. Еще почитаешь что-нибудь про... И скончим в этом. Нет? Ці, может быть, Давайте да. кропку вот так Мгм. поставить. Ось якраз адхілення. Ты спытаў аднойчы, ці я люблю углядацца з воблака у зямлю, ці прымружыць вочы ды зорыць рух, рагавіцай злоўленых хвіль бліскух, безліч сноў чужых і таго прыкмет, што гарачае цела і ёсць сусвет. Ён расце і пашыраецца ў цемрастой, зорным пылам брыняючы і пустатой. Так усё, што дазволена тут адчуць, за мяжу таго пракладае путь, за мяжой таго рвецца думка ніць. Я люблю ўсё гэта, люблю любіць і пакорліва слухаць, як кроў гары канапляным сокам цячэ ўнутры, і закмеўшы золата на вадзе, уяўляць цябе у веравым нідзе. Просто подарунок Гудовичу. Ну что, я был вельмі рады, что наша сустрэча сегодня атрымалася, и наступную пятницу прийде молодь презентовать. Это уже как бы еще больше молодая генерация, чем вы, презентовать поміж свой проект. Так что я запрашаю, калі у кого будзе час і магчымасць прыходзіць. І все, дзякуй. Ну і кніжкі, калі у кого ёсць жаданне, можна набыць. Мне до вас добрая новина. Знаю,